Узбекистан зацікаўлены ў прамысловай кааперацыі з Гомельскай вобласцю ў розных галінах. Дэлегацыя гэтай краіны на чале з надзвычайным і паўнамоцным паслом Узбекістана ў Беларусі Насірджанам Юсупавым сёння наведала гомельскія прадпрыемствы. Па меркаванні пасла, перспектывы супрацоўніцтва двух бакоў велізарныя. Таварааборот нашага рэгіёна з гэтай краінай за 9 месяцаў перавысіў 7 мільёнаў долараў. Темп росту да аналагічнага леташняга перыяду звыш 135%. Тавары ў Узбекістан пастаўляюць каля 30 гомельскіх прадпрыемстваў. Яны экспартуюць піламатэрыялы, поліэфірныя ніткі і нятканыя сінтэтычныя матэрыялы, метызы, шпалерную паперу, камбайны. У планах ствараць сумесныя вытворчасці, заснаваныя на беларускіх тэхналогіях. Я знаю, что Беларусь славится не только своими промышленными предприятиями, промышленными изделиями. Вот сейчас вот мы только вернулись с Гомсельмаша, но и своей пищевой индустрией. Это молочная, мясная промышленность, кондитерская промышленность. Ну, действительно замечательные предприятия, современные предприятия, вот, великолепная продукция. И я бы очень хотел, чтобы эта продукция более широко была представлена в Узбекистане. И с тем, чтобы не только мы отсюда вывозили эту продукцию, но и чтобы производили в Узбекистане аналогичную продукцию с помощью этой знаменитой кондитерской фабрикой «Спартак». Подробный сюжет глядите у наших вечерних выпусках.